Всем прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Сёння размаўляем пра праваабаронцаў, пра тое, як іх ужо, відаць, канчаткова выжылі з Беларусі з ліквідацыяй грамадскага аб'яднання «Звяно», а таксама пра фестываль Watch Dogs, які стартуе 21 лютага. На сувязі з намі, па-першае, дырэктарка «Звяна» Тацяна Гацура-Яворская. Прывітанне, Тацяна. Вітання, толькі былая. Былая, ну, натуральна цяпер уже былая, калі «Звяно» ліквідавалі. Экс-дырэктарка, ну, а таксама каардынатарка фестываля Watch Dogs Вольга Галецкая. Прывітанне, Вольга. Прывітанне. Тацяна, насамрэч я хацеў, пакуль яшчэ гледачы збіраюцца на наш стрым, а гэта стрым, можна задаваць пытанні, мы паспрабуем на іх адказаць, калі можна будзе адказаць, можна дзеліцца рэплікамі, калі яны цэнзурныя. Я маю на ўвазе, натуральна, не нейкую самацэнзуру, а рамкі прыстойнасці. Я хацеў бы задаць такое пытанне. Вось праваабаронцы, да? Навошта яны патрэбныя ў краіне? Пытанне вельмі агульнае, пытанне, якім спекулююць прапагандысты беларускія, маўляў, какія праваабаронцы, у нас усе права абараняюцца. Вось чаго губляе, што губляе Беларусь з ліквідацыяй апошняга, як мне здаецца, да, праваабарончага аб'яднання, якое працавала да 17 студзеня 2021 года. Звена. Ну так, пытанне агульнае, і такое сцвярджэнне, што ў нас усё ў парадку з правамі, яно сапраўды маніпулятыўнае, таму што ні в адной краіне свету не можа быць все нормально з правамі чалавека. І праваабаронцы, яны існуюць у самых дэмакратычных дзяржавах, і ў самых дэмакратычных дзяржавах фіксуюць парушэнне правоў чалавека. Правы чалавека — это тое, што паміж асобай і ўладай, і гэта адбываецца заўсёды ва ўсіх краінах. Таму, ну, это, конечно, вельмі дзіўна сцвярджаць, што Беларусь такая краіна, дзе не парушаюцца правы чалавека. Ну, гэта ж прапаганда. Нашы чыноўнікі, яны робяць выгляд, што ў іх вообще все пад кантролем. Ну, гэта ж трэба знізу ўверх трансляваць такую думку. Я таксама ў адным эфіры казаў, што это немагчыма проста. Каб все ў 9-мільённай краіне было пад кантролем. То бок, в любым грамадстве так ці інакш здараюцца канфлікты паміж асобай, грамадзянінам, да, і дзяржавай. Я б яшчэ правяла такую аналогію, што якое б не было развітае і багатае грамадства, там заўсёды ёсць паліцэйскія, таму што заўсёды будуць людзі, якія будуць парушаць законы, это просто неабходнасць. Тое самае і праваабаронцы у любой сістэме, у дэмакратычнай краіне ўсё роўна заўсёды ва ўладзе будзе існаваць, ну, такая, як сказаць, калі ў чалавека ёсць улада, у яго заўсёды ёсць, не ведаю, як на беларускай мове, саблазн, да? Спакуса. Спакуса, так. Зрабіць штосьці, спрасціць, штосьці там зрабіць... Як-небудзь злоўжыць, да? Да, щоб сэканоміць грошы, ці яшчэ што-небудзь. І... Ну, і таму, як бы, праваабаронцы, яны проста неабходныя ў любым грамадстве, таму што яны заўсёды фіксуюць, дзе адбываецца парушэнне правоў чалавека, і адразу, як бы, ну, публічна аб гэтым падымаюць эту праблему на абмеркаванне публічнасці і даюць уладам, значыцца, адбой. Мне здаецца, што правільнее было б сказаць, што яны даюць сігнал. Тут не ў парадку. Тут мясцовыя там чыноўнікі не спраўляюцца. Трэба падымацца на наступны, на ўзровень наступнага менеджера, да? Вось, якога-небудзь рэгіянальнага. Цалкам згодна. Тацяна, вы выбралі цікавую стратэгію, я маю на ўвазе стратэгію супраціўлення ліквідацыі, наколькі я разумею, іншыя грамадскія аб'яднанні ў асноўным прымалі гэтае рашэнне як дадзенае, ну, ліквідавалі, нічого зрабіць нельга. Вы дайшлі да Верховнага суда. Як вы вось вырашалі, што рабіць, што гэта прынесла? Так, мы занялі такую стратэгію. Тут было некалькі прычын, чаму мы гэта рабілі. Па-першае, такая
загрузіць працай суды і дзяржаўныя органы. Гэта адна з таких тактык грамадзянскага супраціву. Таму што калі б это сотні арганізацый рабілі, вот нават не шмат арганізацый пайшлі такім шляхам, але тым не менш мы смаглі зацягнуць там гэтыя тэрміны ліквідацыі на нас амаль што на год. То бок все пачалося для нас у траўні, і вось толькі ў студзені нас зліквідавалі. Калі б это такая была массовая кампанія і больш арганізацый бы ў это ўключылася, то я думаю, што такі разгром грамадзянскай супольнасці ён бы быў больш адтэрмінаваны. Таму это была адна з прычын. Другая прычына, канешне, мы не згодны з тым, на якой падставе нас ліквідавалі. Па-першае, як і большасць арганізацый, пра якія я ведаю, гэта быў ліст для служэбнага карыстання ад МВД, про тое, што мы займаемся экстрэмісцкай дзейнасцю. І мы не згодны, мы ніякай такой дзейнасцю не займаліся, і таму для нас таксама было вельмі важна не пагаджацца з гэтым і абскарджваць гэта в судах. Як бы я патрабавала в суде першай інстанцыі расследаваць канкрэтныя факты, выклікаць сведкай чалавека, які падпісаў этот ліст, хаця сам ліст я не змагла убачыць, яго няма ў матэрыялах справы і яго нікому не паказваюць, таму я просто прасіла, тады выклікайце чалавека, які падпісваў гэты ліст як сведку ў суд. Канешне, это таксама было адхілена. Фактычна вы не ведаеце, за што канкрэтна ліквідаванае звяно. Ёсць толькі вось гэтая абстрактная абсалютна прычына пра тое, што вы быццам бы нейкім экстрэмізмам займаліся, так? Так, і самае смешнае, што яны спасылаліся на закон аб экстрэмізме, які быў прыняты 16 чэрвеня 2021 года, а ліст про тое, што мы займаемся экстрэмізмам, быў накіраваны ў галоўнае ўпраўленне юстыцыі 22 чэрвеня. То бок мы за гэтыя 5 дзён, за гэтыя 5 дзён мы паспелі нейкай экстрэмісцкай дзейнасцю пазаймацца, менавіта ў гэтыя 5 дзён, таму што менавіта на гэты закон спасылаліся. І што мы за гэтыя 5 дзён паспелі зрабіць, мы так і не даведаліся, на жаль. Да тэмы праваабаронцавых працаў у Беларусі мы яшчэ вернемся. Просто бачу, як на суседнім экране ў зуме сумуе Вольга Галецкая, таму цяпер перайдзем да тэмы асвятлення працы праваабаронцаў. Часткова гэтаму прысвечаны фэст Watch Dogs. Вольга, распавядзіце ўвогуле пра канцэпцыю гэтага фестываля, калі ласка, для нашых слухачоў, хаця гэта ўжо не першы наш эфір прысвечаны Watch Dogs. Фэст штогадовы, кожны год мы яго асвятляем, але тым не менш. І што будзе адметнага сёлета? Так як вы сказалі, фестываль шматгадовы, ён праходзіць у Беларусі з 2015 году. У гэтым годзе фармат фестывалю трошкі іншы. Гэта звязана, канешне, з сітуацыяй у Беларусі, дзе мы не можам ужо свабодна праводзіць мерапрыемствы ў кінатэатрах, так як гэта было раней. І у гэтым годзе арганізацыя кінафестываля за арганізацыяй кінафестываля дапамагла партнёрская арганізацыя, гэта Хельсінскі фонд па правах чалавека у Польшчы, і фестываль будзе праходзіць онлайн. У праграме фестываля 14 фільмаў з самых розных краінаў свету, якія падымаюць самыя розныя тэмы, у тым ліку тыя, якія вельмі актуальныя і для Беларусі. Напрыклад, тэма міграцыі. У праграме фестиваля знайшліся 3 фільмы, звязаныя з якія кажуць пра мігрантаў. Адзін з фільмаў, які я магу параіць асабіста, гэта, напрыклад, гульня ценяў, які распавядае пра маладых падлёткаў, якія мігруюць праз цэлую Еўропу, каб знайсці лепшае жыццё. Вольга, уварвуся з пытаннем. Гэта ўсё ж такі фільмы не пра
вось тую сітуацыю, якая адбывалася на мяжы Беларусі і Літвы, Беларусі і Польшчы, гэта ўвогуле фільмы прысвечаныя гісторыі мігрантаў, так, ці дакументалісты паспелі нешта вось так хутка зняць і прадставіць у праграму фестываля ўжо сёлета? Не, у гэтым годзе мы будзем паказваць фільмы, якія кажуць агульна пра тэмы міграцыі, але ведаю, што зараз на мяжы Беларусі і Польшчы і Беларусі працуюць таксама дакументалісты, таму я спадзяюся, што ў наступных гадах мы пакажам нешта. Вольга, атрымліваецца, што Watch Dogs сёлета гэта польска-фінскі фестываль з беларускай тэмай у праграме. Ці маю я рацыю? Польска-фінскі? Ну так, Хельсінскі камітэт падтрымаў, значыцца, польскія, як это сказаць, куклаводы, да, яго арганізоўваюць. Вядома, ніякія не куклаводы, калі мы кажам пра арганізацыю кінафестываля, гэта проста звычайныя арганізатары. Tak, Helsiński Fond po prawach człowieka to nasz szmatgodowy partner, jaki podtrzymywał nas gadami i tak samo ja i inne organizatorzy festiwala związane z festiwalem od od samego początku. Białoruskiej temy u tym godzie na festiwalu nie będzie. To będą zamierzchłe filmy, ale думаю, że szmat z tych filmów rozpowiada про temy, jakie bliskie tak samo Białorusom, jakie zaraz znaleźli się u dzisiejszej sytuacji. Jak увогуле на Watch Dogs праходзіць адбор фільмаў? Ёсць нейкае журы? Ці бярэце ўсіх, хто падае заяўкі? Усіх не бярем. Шмат глядзім кіно, шмат самі прапаноўваем і трошкі нам таксама прапануюць. Тацяна, а раней беларускага складніка было больш у Watch Dogs? Ці гэта заўсёды быў вось для беларусаў, ну але пра такія больш агульныя праблемы? Ну, апошнія гады ў нас же была беларуская праграма і прэмія для беларускіх рэжысёраў, якія мы збіралі талакой. Так што... Да, было больш беларускага, можна і так сказаць. Ну так. Таму, на жаль, пакуль што гэту частку мы страцілі. Ну і іншы знак часу гэта онлайн-фармат, але я так разумею, што ўжо летась фестываль як бы пераехаў у онлайн, і гэта навіной не будзе, так? Даруй, там нешта з сувязю было. Яшчэ раз, можна пытанне? Я хацеў запытацца пра онлайн-фармат, што гэта таксама ж не навіна для тых, хто сочыць за Watch Dogs. Да? У нас летась была карона, вот это вот все, і онлайн... Гэта ўжо норма жыцця, так? Ну, насамрэч, нават падчас кароны ў 2020 годзе Watch Dogs праходзіў офлайн, і гэта таксама было прынцыповы падыход. Калі памятаеце, у нас за суткі да адкрыцця адмовіла пляцоўка, на якой мусіла быць адкрыццё, і нам тады галерэя Тутбай падставіла плечо сваё. Ну, просто онлайн, таму што фізічна зараз офлайн у Беларусі немагчыма праводзіць фестываль. Так што хутчэй тут не карона, тут іншая карона. Ясна. Абставіны абсалютна розныя. Ну, дарэчы, вось можам пра іх вярнуцца. Былі пытанні да Тацяны, ну, якая тут адказвае за ўсіх беларускіх праваабаронцаў у нас на стрыме. А што вот змяняе ліквідацыя у працы праваабаронцаў? Наколькі гэта сур'ёзная перашкода дзеля таго, каб працаваць? Ну, па-першае, тут змяняюцца умовы працы для праваабаронцаў.
Таму што дзейнасць, значит, 11 студзеня быў апублікаваны новы закон, 21 ён уступае сілу, і гэта значыць, што так як раней ліквідаваная, напрыклад, вясна, якая працавала усе гэтыя гады, як ліквідаваная арганізацыя, ўжо так працаваць наўрад ці ўдасца праваабаронцам, ліквідавалі ж десяткі проста арганізацый. Таму што вот з 21 студзеня ўводзіцца крымінальная адказнасць за дзейнасць незарэгістраваных арганізацый. І тут як бы выйсце толькі адно, пакуль не зарэгістраваць новую арганізацыю, так, это займацца праваабарончай дзейнасцю у індывідуальным фармаце. Ёсць міжнародная дэкларацыя о праваабаронцах, у якой запісана, што людзі могуць займацца абаронай правоў чалавека як у складзе арганізацыі, так і індывідуальна. Таму я думаю, што для беларускіх праваабаронцаў зараз выйсце адно, гэта займацца тым, чым займаліся, але ў індывідуальным парадку. Ну і в прынцыпе, як бы, што мяняецца, в прынцыпе, зараз былі хоць нейкія суб'екты, да, якія маглі накіроўваць там свае лісты, аналіз, даклады, значыцца, у дзяржаўныя органы. Зараз просто гэтыя суб'екты знішчаны, іх просто немає, яны не існуюць. То бок адсутнічае магчымасць такой законнай легальнай камунікацыі з уладамі, зваротаў нейкіх афіцыйных. Ну Так. гэта як бы вось такі, да, афіцыйны бок, а з боку чалавечага, з боку бяспекі праваабаронцаў. Ну вот з боку бяспекі праваабаронцаў я таксама сказала, што в прынцыпе, да, этот закон, ён змяняе умовы, у якіх праваабаронцы могуць дзейнічаць. Але тая ж, напрыклад, вясна ўжо колькі гадоў працуе без рэгістрацыі, нават некаторыя нашы калегі журналісты, яны увесь час не ведаю, навошта пішуць праваабарончы цэнтр вясна пазбаўлены рэгістрацыі, да, ўжо шмат гадоў. Вось. Ну і для іх увогуле, відаць, нічога не змянілася з гэтай хваляй ліквідацыі грамадскіх арганізацый. Я думаю, што з хваляй ліквідацыі не, але з прыняццём новага, значит, закона так. Таму што калі раней это былі там адміністрацыйная адказнасць, да, то цяпер гэта крымінальна. І там, по-моему, до 3 ці до 4 гадоў пазбаўлення волі можа быць. Вось. І таму зараз я думаю, што валантэры вясны, і яны, я не буду казаць як бы за арганізацыю, я не з арганізацыі звяна, але я думаю, што это, в прынцыпе, зараз я, паколькі учора там ліквідавалі звяну, зараз я не магу назвацца жывячы ў Беларусі, да, і, в прынцыпе, што я кіраўніца ліквідаванай арганізацыі. Я ўжо як бы былая кіраўніца ліквідаванай арганізацыі. Вось. А што датычна працы і дапамогі людзям, то, в прынцыпе, як я уже говорила, да, праваабаронцы — это людзі, якія сапраўды падаюць сігнал, яны дапамагаюць ахвярам парушэння правоў чалавека, складаць скаргі, там апублічваць праблему, якая ёсць, аналізуюць, як бы фіксуюць. І атрымліваецца, што у любым выпадку, калі ёсць парушэнне правоў чалавека, там, напрыклад, чалавека збілі в участкі там міліцыі, у любым выпадку гэта як бы дзяржава парушыла права чалавека, і толькі дзяржава сама можа аднавіць гэта права, знайсці вінаватых, там выплаціць кампенсацыю, напрыклад, наказаць вінаватых. То бок усё роўна гэта робіцца рукамі дзяржавы, а не праваабаронцаў. Праваабаронцы зноў жа такі могуць толькі пра гэта сігналізіраваць, голасна гаварыць і паказваць на праблему пальцам. І зараз у Беларусі, в прынцыпе,
никто ничего не правоабаронцы, полный беспредел. Мы про это ведаем, да, что калі там отбываются некие порушения, то в принципе нават люди боятся скардзіцца, потому что калі паскардзішься, может быть яшчэ хужэй. І да праваабаронцаў ніхто не прыслухоўваецца. І таму, в прынцыпе, все, што застаецца праваабаронцам, это нейкая такая гуманітарная дапамога ахвярам і фіксаванне таго, што адбываецца. Ну і в прынцыпе гэта можна рабіць, да, і не ў складзе арганізацыі, а ў індывідуальным парадку. Давайте вернемся до Watch Dogs. Мне здаецца, што насамрэч мы вот больш-менш усе агульна ўжо з усіх бакоў абмеркавалі тэмы, да, вось, прыслалі нам ці можна працаваць падпольна, да, пытанне такое. Я думаю, што мы яго просто пакінем без абмеркавання на всякі выпадак, каб не сказаць чого-небудзь лішняга, але, напрыклад, фестываль Watch Dogs, ён пройдзе абсалютна не падпольна, абсалютна адкрыта. І вось у мяне пытанне да Вольгі, так а дзе і як і па якіх правілах можна будзе паглядзець гэтыя фільмы? Куды трэба ісці? Да, гэта, падпісацца на YouTube-канал Watch Dogs у такім выпадку, ці як-небудзь яшчэ? Вольга, не чуваць вас. Трэба ўключыць мікрафон. Супер. Фестиваль пачнецца ўжо ў чацвер, 21 студзеня, і фільмы будуць даступны цягам 7 дзён да 28. І ўсе іх можна будзе паглядзець онлайн на платформе www.warszawa.pl. Я думаю, што мы можам дадаць потым устым спасылку нават на платформу. Калі гэта магчыма. І там на платформе трэба будзе залагавацца, каб паглядзець фільмы. Фільмы будуць даступныя ў 4 краінах, дзе зараз пражывае шмат беларусаў, якія былі вымушаныя эміграваць. Гэта Польшча, Літва, Украіна і, канешне, Беларусь. З тэрыторыі гэтых краінаў будзе можна глядзець кіно. І субтытры будуць на беларускай, польскай мове. І, канешне, мы заўсёды заахвочваем, каб падпісвацца на наш YouTube-канал, на Facebook, на старонку платформы, таксама у Facebooku, каб сачыць за тым, што адбываецца. Які будзе парадак? Усе фільмы будуць дасяжныя адначасова, ці раз на дзень будзе з'яўляцца нейкі фільм, да? Вось як гэта будзе тэхнічна? Усе гэтыя фільмы можна паглядзець цягам гэтых 8 дзён, то бок няма ніякага парадку. Можна самому сабе скласці праграму, выбраць праграмку. Акрамя такога фільма пра мігрантаў, які вы згадалі, што б яшчэ вы парэкамендавалі асабіста? Можно я Олю удакладню? Я не займаюсь фестывалем, то мне цікава просто. А Оля, ты сказала на беларускай, польскай мове субтитры? Прабач, на беларускай і рускай. На беларускай і рускай. Окей. Так, можна вяртацца да рэкамендацый. Моя рэкамендацыя гэта, канешне, фільмы пра моцных жанчынаў. Гэта шведскі фільм Сільвана пра музыкантку, раперку, якая спявае, кажа вельмі шмат пра рэчаіснасць Швецыі, пра якую мы вельмі часта думаем, што яна ідэальная. Но Сільвана, яна кажа, што гэта не да канца так, як нам здаецца. Гэта таксама фільм серферкі з Бангладеш пра маладых дзяўчат, якія мараць пра змену свайго жыцця і якія хочуць стаць серферкамі, што ў Бангладешы незвычайна для дзяўчат. Цікава, то бок, у прынцыпе, разброс краінаў, пра якія, з якіх гэтыя фільмы, ён абсалютна увесь свет, але тэмы, на якія яны знятыя, яны, у прынцыпе, таксама агульныя і для шмат якіх краінаў свету, і ў тым ліку для Беларусі. Тэмы правоў чалавека, яны актуальныя паўсюль, і паўсюль не ідэальна, то бок Беларусь не адзіная краіна, дзе нешта не так, так скажам. Таму так.
Ну, з аднаго боку, гэта, канешне, грэе душу і дадае аптымізму. Беларусь гэта не адзіная краіна, дзе ёсць праблемы з правамі чалавека. З іншага боку, канешне, гэта сумна. Таму што вось гэтая праблема парушэння правоў чалавека, іх абароны, яна не толькі ў Беларусі не вырашана, а можа не вырашана амаль нідзе. Мы з гэтага, у прынцыпе, з Тацянай пачыналі размову. У мяне, Тацяна, ёсць яшчэ, дарэчы, пытанне пра вось гэтых новых праваабаронцаў, якія прыйшлі на змену старым. Я маю на ўвазе такую проксі-ініцыятыву, якая ўжо працавала ў лагеры ў Брузгах, дзе у майкі, у футболкі з надпісам «Праваабаронцы» былі апранутыя прапагандысты і людзі, якія прыхільнікі рэжыму. Да? Вось як бы вы гэта ацэнілі? Гэта сапраўды абарона правоў чалавека ці не? Да? Ну і што ўвогуле цяпер будзе з абаронай правоў чалавека ў Беларусі? Слухай, ну я вот чула про это в Брузгах, але детально я там не отсочивала эту ситуацию. В принципе, я ведаю, что там были такие люди, які называли себя правоабаронцами. Ну, в принципе, так званая гонга, да, яны... Гэта не новае, это не нейкае ноу-хау, это ёсць там шмат у якіх краінах, калі ствараюцца такія арганізацыі, якія насамрэч кантралююцца ці створаны дзяржавай, якія называюць там себе праваабаронцамі альбо яшчэ там якімі-нибудь актывістамі. Таму, в принципе, это все не ново, и ну, это может выкарыстоўвацца толькі для прапаганды, то бок для людзей реально такія арганізацыі ніякай карысці, вот там для простых людзей, для грамадства, якое ёсць, ніякай карысці ад гэтага няма, конечно. Ну, прабачце, я перабіў. Да? Нова ў гэтай сітуацыі тое, што у Беларусі няма легальных праваабаронцаў рэальных, да? Засталіся толькі вось гэтыя фейкавыя. Я знайшоў у нашым тэлеграме навіну, значыцца, у футболцы з надпісам Human Rights Activist і Цэнтр сістэмная правазащита вось сфотаграфавалі праўладнага актывіста Дмітрия Белякова. Ён у 2020-м набыў вядомасць па зрыванням белых і чырвоных стужачак у дварах і гэтак далей. Ну, а вось цяпер як бы праваабаронец. Да? Ну, я скажу так, что праваабаронцы, в принципе, яны ніколі не могуць сабе дазволіць зрываць ці вешаць нейкія стужачкі. Таму это, напэўна, характарызуе гэтага чалавека. Справа тым, што праваабаронцы, яны нават ніколі не скажуць, штосьці кшталту там гэты чалавек ухадзі там, да. Праваабаронцы канстатуюць парушэнне правоў чалавека. І яны могуць толькі публічна па выніках назірання сказаць, што там выбары там не адбыліся, альбо выбары былі з парушэннямі, але яны ніколі не высоўваюць нейкіх палітычных патрабаванняў альбо удзельнічаюць у выбарчых кампаніях, у штабах, там зрываюць нейкія лентачкі ці яшчэ што-нибудь. То бок яны як журналісты, да, яны мусяць быць зверху над гэтай сітуацыяй, над усёй. Зняў з языка, да, ты зняў з языка, сапраўды, як бы. Праваабаронцы, яны як і журналісты, яны мусяць быць проста панад гэтым усім, і таму я говорю, што ніякіх палітычных патрабаванняў нават і дзеянняў яны не робяць. І яны, ну, як бы якая б мне не была пазіцыя ці сімпатый да нейкага штаба, я ніколі да яго не далучуся, пакуль я праваабаронца, альбо я мушу там адмовіцца ад праваабарончай дзейнасці і перайсці займацца палітычную дзейнасць. Таму, ну, калі гэты чалавек так дэманстраваў свае... Мае такі бэкграунд, да, і цяпер... То, конечно, это, ну... Ёсць сумневы, да? Да, что это правоабарончая менавіта арганізацыя, дзейнасць, а тым больш, калі хтосьці себе прям подпісаў Human Rights Activist, ну, не ведаю.
Што ж, ўсё ж такі каб ніхто не сумняваўся, вот сапраўды это ўжо так вялікімі літарамі падпісалі. Я, да. Вось. Сябры, у прынцыпе, мы паўгадзіны ўжо ў эфіры, і нам час сканчаць гэтую размову. Магу сказаць, што мая выснова гэта ўсё ж такі, што з праваабаронцамі, з ліквідацыяй праваабаронцаў, як і з ліквідацыяй журналістаў, ёсць два бакі, якія пацярпелі. Першы — это беларускія грамадзяне, а другі — гэта беларуская дзяржава, якая засталася без дапамогі ў выпраўленні сітуацый з правамі чалавека. Бо сітуацыя з правамі чалавека, яна складаецца з сотняў, тысячаў канкрэтных кейсаў, на якія нехта мусіць звяртаць увагу і з якімі мусіць грамадзянам Беларусі дапамагаць. І тут сітуацыя з праваабаронцамі насамрэч вельмі падобная на сітуацыю з журналістамі, якія ў прынцыпе займаліся у беларускім грамадстве не ў апошнюю чаргу. Тым жа самым ёсць такая журналістыка рашэнняў, Journalism of Solutions, да, якая таксама заснаваная на тым, каб нейкія праблемы грамадскія, сацыяльныя ці праблемы гісторыі канкрэтных людзей вырашаць. Але ў нас ёсць фестываль Watch Dogs, хаця б так. Запрашаем. Да, і вось ужо гэта развітанне, да, якое зацягваецца крыху, яно прыходзіць да таго, што ў чацвер 21-го, мне здавалася, будзе, так? Але 21-го гэта, мне здаецца, пятніца. Вось тут я не магу не паправіць крыху нашу спікерку, каардынатарку Watch Dogs Вольгу Галецкую. Ўсё ж такі ў пятніцу, да, пачынаецца Watch Dogs, можна паглядзець, будзе шмат фільмаў, прысвечаных праваабарончай тэматыцы, шмат у чым гэтыя фільмы зняты ў розных кутках свету, яны будуць, акажуцца блізкімі беларусам. Спасылку мы дададзім у апісанні гэтага відэа. Ведаю, што цяпер яе там няма, але вось цяпер, калі вы гэтае відэа глядзіце, магчыма, яна спасылка ўжо там з'явіцца. Падпісвайцеся на YouTube-канал Еўрарадыё, падпісвайцеся, каб не прапусціць цікавыя фільмы на YouTube-канал Watch Dogs. Ну, а я на гэтым развітаюся з маімі суразмоўцамі. Цяпер ужо экс-дырэктарка грамадскага аб'яднання «Звяно» Таццяна Гацура-Яворская. Дзякуй, Таццяна. Так, дзякуй вялікі за запрашэнне эфір. Ну, спадзяюся, што пройдзе пэўны час і ўсё ж такі пагаворым з вамі як з дырэктаркай нейкага абноўленага звяна і зноў зарэгістраванага ў Беларусі. Ну і каардынатарка Watch Dogs Беларусь Вольга Галецкая. Дзякуй, Вольга. Дзякуй. Спадзяюся, што Watch Dogs вернецца ў кінатэатры, як і мае праходзіць любы кінафестываль у мірную і непандэмічную эпоху. Павел Свярдло працаваў пры мікрафоне ў гэтым стрыме. Сябры, пачуемся на Еўрарадыё. Да пабачэння.